Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэты наш стрым можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Таксама гэтая трансляцыя зараз ідзе і ў жывым эфіры на маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку. 21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца Дзень роднай мовы. Не засталіся ў баку і мы. Я маю на ўвазе як беларусаў, так і Еўрарадыё. Беларусы сёння адзначаюць свята роднай мовы. Свята гэта пройдзе сёння а 16 гадзіне пачатак у кафэ «Грай». Еўрарадыё ж увогуле ладзіць такія эфіры адмысловыя, прысвечаныя дню роднай мовы цягам тыдня. Такі тыдзень роднай мовы на Еўрарадыё, хаця Еўрарадыё заўсёды по-беларуску. Такім чынам, наш чарговы эфір у межах гэтага адмысловага праекту «Тыдзень роднай мовы» на Еўрарадыё. І мае сённяшнія госці. Гэта музыкі з гурта «Акутэ», Рома Жыгараў і Станіслав Мытнік. Добрый дзень, хлопцы. Прывітанне. Добрый. Я так разумею, что вы не просто так приехали у столицу погулять по проспекте, поглядеть там на краявиды. З якой мэтай? Но мы удзельнічаем у мерапрыемстве арт-сядзібы па святкаванні Дня роднай мовы у кафе «Грай». Такім чынам, тыя, хто хочуць паслухаць Акутэ, маюць сёння такі шчаслівы шанец. Але ўжо не маюць, бо там нейкі ў іх солдаут. Ну так вот. Шанс вы маеце, але ім не скарыстаецеся. Таму што думаць пра гэта трэба было раней. Трэба было зарэгістравацца, каб вас вот канкрэтна на вас было такое забраніраванае месца. Станіслав, а чаму вырашылі прыехаць у Мінск? Наколькі я ведаю, у Магілёве таксама адзначаецца сёння Дзень роднай мовы. Сюды запросили, таму мы приехали. В Магілёве не запросили, тут запросили. То есть радзіма сваіх герояў не цэніць. Да. Это вось як пытанне хітра можна паставіць. Радзіма не цэніць сваіх герояў. Запросілі сюды, прыехалі сюды, запросілі б там, можа быць, і там засталіся. А можа быць, нават паспелі б і там, і тут. Да, мы так робім часцяком. Ёсць такі, бывае такі насычаны графік, што два канцэрты на дзень. Да, бывае 2 канцэрты на дзень у розных частках краіны, напрыклад. Ну вот, да прыкладу, вот дзе там, вот, там скажем, Магілёў, з-пад Мінска мы ехалі ў Браслаў, напрыклад, за адзін вечар. З Мінска мы ехалі ў Магілёў, так, гэта было на 100 год БНР, мы нават спазняліся ў Магілёў, але паспелі. Такім чынам, да, вот летась адыграць здолелі і тут у Мінску, і ў Магілёве. Да. Вось што азначае, па-першае, іх грамадзянская пазіцыя, што трэба выступіць, і з другого боку вот такі музычны прафесійны накал, што праца значыцца праца. Канешне, гэта ўсё адразу у той момант так сплялося для нас. Гэта быў вялікі гонар сыграць, па-першае, на тым мерапрыемстве, гэта было прынцыпова, але і ў родным горадзе мы таксама ўсё паспелі. Ведаеце, вот апошнім часам, ну так выпадкова цалкам атрымалася, я вот люблю гасцям, музыкантам, якія прыходзяць у нашу студыю, задаваць адно пытанне, і вот яго гісторыя такая. Прыходзіў з прэзентацыяй свайго новага сінгла да нас «Юзары», вот по-беларуску, новы там альбом рыхтуецца, ўсё такое. Я пытаюся: «Юзары, вось ты там на афіцыйнай сцэне выступаеш, там вот ўсе там за Беларусь, там і гэтак далей, а калі б прапанавалі выступіць на БНР 101 на стадыёне «Дынама», пагадзіўся б ці забаяўся?» І ён кажа: «А мне ўжо прапанавалі, і я ўжо пагадзіўся». У вас. То есть я так разумею, што пытацца ці пагадзіліся б вы ўжо не выпадае, але вот ці ёсць прапанова ў гэтым годзе выступіць? Канкрэтна прапанову я дакладна не ведаю, але я ўпэўнены адсоткаў 10 на 80, што мы абавязкова там сыграем. Якую тэму зараз больш закранем? Усё ж такі пра родную мову пагаворым ці пра ваш новы альбом, таму што не далі як учора з'явіўся у доступе ў сацыяльных сетках, был выкладзены ваш новы трек, сінгл, так бы мовіць такі. Пра што пагаворым? Што там просяць найперш
твае гледачы, слухачы? Мае гледачы ў інстаграме просяць, каб я не дыміў в камеру, і я ўжо не раблю гэтага. Всё. Але гэта ўсё. Таксама яны пыталіся па тэксце сінгла, нешта там неразборліва было зачытана. Ну, трэба сказаць, што новы сінгл — гэта сумесная праца з нашым даўнім знаёмым Дзянісам, які зараз займаецца праектам «Грязь». Песня называецца «Кома», інтро, таму што гэта будзе інтро альбома. Выйшла учора. Што яшчэ можна сказаць? Ну, давайте пра новы альбом. Хто з'яўляецца яго галоўным канцэптуалістам? Хто ідэю закладаў? Ну, мы, напэўна, так не закладаем ідэю. Спачатку ідэю мы не закладаем. У нас увогуле спачатку нараджаецца музыка, і ад яе ўжо адштурхоўваецца нейкая ідэя. Я нават не ведаю, ці мы закладаем ідэю ці не на фінальнай частцы. Разумееце? У нас усё неяк так павольна адбываецца. Такое вот было меркаванне Романа Жыгара пра ідэю і канцэпцыю новага альбома. А Стас што скажа? Канцэпцыі, я таксама не заўважыў ніякой. Як атрымлівалася музло, так яно і рабілася. Новыя сродкі для напісання музла з'явіліся. Таму і вось так атрымліваецца. Новыя сродкі для напісання, гэта што значыцца? Грошы з'явіліся, каб запісаць? Сродкі ў плане музычных прылад. Тэхнічныя. Тэхнічныя. Вы такія наватары, пастаянна нешта шукаеце новае. Да не. Здаецца, гэта ўжо ўсё даўно прыдумалі, таму не мы тут наватары. Просто для гурта «Акута» гэта нешта новае. Ну вот я пра гэта і хацеў спытацца, што ёсць гурты, якія там 20, 30, 40 гадоў, вот як пачалі, такі лупяць, в прынцыпе, ў адным там стылі, не шукаюць нешта там такого новага. Ну вот возьмем, я не ведаю, Rolling Stone той же самы, ці AC/DC. А вы нешта пастаянна спрабуеце новае? Я за 10 год вельмі стаміўся рок-н-рол граць. Таму мне не падабаецца. Ну, я маю на ўвазе, вот записали сёлета вот альбом с такими фішками. Потым садзіцеся і думаеце, а ў наступным годзе мы вот ад гэтых фішак адмовімся, а вот гэтыя добавим. добавим. Адчуваецца ўсё. Калі табе не цікава граць такое музло, ты пачынаеш граць іншае. Пачынаеш шукаць нейкія способы, каб зрабіць па-іншаму. Такую музыку мы хацелі рабіць яшчэ ў 2008. Але так атрымалася, што атрымалася, як атрымалася. Ну, а чаму? Вот калі хацелі... Вось такую музыку. Ну, гэта шэраг нейкіх выпадковасцяў і нейкіх... Ну, я разумею так, збіраюцца хлопцы, у якіх там аднолькавыя густы, там садзяцца і кажуць, давайте вот будем лупіць, вот у такую музыку рабіць. Ну, гэта ў школе. А так у вас атрымліваецца... А мы ўжо былі пасля школы. Ага. Так, то вас... то бок першы гурт, прынамсі мой, ён з'явіўся яшчэ дзесьці там у 99-2000 годзе, калі мы яшчэ ўсе з тымі хлопцамі, з якімі мы пачыналі, мы яшчэ вучыліся ў школе. Але Акута ж была на скепках ужо існуючых гуртоў, ужо ўсе былі дасведчаныя, ну, мы ўжо ведалі, што рабіць. Ну, прыкладна ведалі. Ну, я вот, сыходзячы са слоў Стаса, зразумеў так, што сабраліся хлопцы і так сказалі, ну, нам вот падабаецца і хочацца рабіць вот это, но people схавает вот это. А атрымліваецца вось гэта. Да. То адно, што ты сабе прыдумаў, што граць, а другое, што атрымліваецца. Гэта не заўсёды супадае. Складана. Вот, все вельмі проста. Ну, мне падаецца, калі хочаш гэта, то гэта вот і спрабуеш. Ты ў галаве сабе намаляваў ось одну картинку, а атрымліваецца неяк інакш. Ты не заўсёды ведаеш, як гэта зрабіць. То есть музыка цябе сама павяла некуды ў іншы бок. Ну, скажем так, окей. Давёў чалавек, сваё насадзіў. І ўсё ж такі, новы альбом.
Так. Вот, Рома, что ён себе уяўляе? Ён уяўляе вот человеку, сябе- да прыкладу, які вот ніколі не слухаў Акута, але вот пачуў, что Акута это супер. И думаю, а расскажите мне, что это за Акута? Вот, что новый альбом такое? Это абсолютно уникальное новое слово в музыке. Вы никогда не слышали ни таких звуков, ни таких слов. Для вас откроется космическое откровение. Сразу станет ясен смысл жизни. И все это всего лишь наш очередной альбом. У меня такое отчувание, что это вот свидетели Иеговы вот зайшоў до нас и такой вот текст проговорил. Ну, а все ж таки вот по музыке. Ну, а что можно сказать? По музыцы ён будзе адрознівацца. Я разумею, да чаго вы вядзеце. Адрознівацца будзе тым, што гучанне будзе ў асноўным электроннае. Мы ўзяліся за электронныя нейкія рэчы. Вось Станіслаў сядзіць іх там даводзіць да розуму. Будуць і нейкія гітарныя, канешне, парты, але іх будзе не так шмат. Гэта будзе новая Акута, бо мы сапраўды неяк стаміліся ад рок-гучання, і мы просто не робім тое, што не любім, а робім тое, што нравіцца. Ось да пачатку нашага эфіру ты там распачаў свой стрым дзе там у Інстаграме, і ты там, адказваючы некаму на пытанне, сказаў, што это новое гучанне, новая канцэпцыя, але ўсё тая ж Акута. Канешне. Але вот у чым усё тое ж, калі ўсё новае? А сэнс у тым, што за 10 год існавання Акуты зрабілі са свайго нейкага музычнага стайла адметнасць. Чтобы мы не гралі, гэта ўсё роўна будзе Акута. Заўтра мы завалім блэк-метал, і ўсе скажуць, ну это, напэўна, блэк-метал, але гэта Акута. Гэта наш галоўны здабытак. Все ж таки там будзе такая нейкая акутаўская фішка, вот як нехта там придумаў там вот свой аккорд, и вот чтоб ён не играў, але калі аккорд ты уставіў, то накшталту таго, да. Ці это просто пазнаюць цябе па акулярах тваіх і шапцы? Не, гэта будзе нейкая пазнавальная музычная адметнасць акутаўская. Мы ўпэўнены ў гэтым. А тэксты пра што? Ізноў да цябе. Тэксты ў асноўным пра смерць і каханне. Ага. Вот, і смерць. То есть, вот, а что першасное? І пра здароўе яшчэ. То есть здаровая любоў, якая вядзе да смерці. Не здаровая. Ну калі не здаровая, то дакладна вядзе да смерці. Так усё на свеце вядзе да смерці, пра што яшчэ спяваць? Пра любоў і пра смерць. Да, вечныя такія тэмы. Да, нічога так не хвалюе ў гэтым жыцці, як смерць. Мы нават прыдумалі сабе яшчэ, як азначыць свой стайл, акрамя дыска-дэкаданс, мы прыдумалі яшчэ смерць-рок. Всё-таки рок. Канешне, рок. Вы ж не любіце, уже надакучыў вам рок. Праз год гэта не будзе рок, а пакуль што альбом не выйшаў яшчэ. Таму яшчэ пакуль што рок. Ну, у новый альбом-то не выйшаў, но новый альбом там у ім ужо, я так разумею, року нема, не засталося нічога. Там заўсёды ёсць рок, панк-рок, я вам нават скажу больш. Ох, калі хтосьці не слухаў Акута, то ён заблытаецца, там усё рок ёсць, но рока нема, потому что гэта цэлы панк-рок і электронны варыянт. Электронны варыянт рокавага панк-року, якога няма. Але ёсць нешта такое. Как сусліка. Гэта постмадэрн. Зразумела. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях музыкі гурта Акута Роман Жыгараў і Станіслаў Мытнік. Працягнем праз хвіліну. Зміцер Лукашук з вами працуе ў студыі. По полям в стиле Windows, по туманным сосновым лесам я искал и не видел твои золотые глаза. В африканской пустыне, где на мили бежевый шелк и ветра золотые, я тебя не нашел. Тишина, я, кажется, знаю, где.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко сёння выказаўся пра расследаванне крымінальных справаў. На ягоную думку, Гасподзь і людзі не даруюць, калі мы пакараем невінаватага. Пра гэта Лукашенко заявіў, прымаючы з дакладам старшыню следчага камітэта Івана Наскевіча. Лукашенко заўважыў, што ў савецкія часы міліцыя працавала па прынцыпе, абы раскрыць злачынства. Маўляў, у Беларусі гэтаму не павінна быць месца. Дзень роднай мовы адзначаюць сёння ва ўсім свеце. Ён заснаваны ЮНЕСКО 10 гадоў таму і скіраваны на тое, каб абараняць моўную і культурную разнастайнасць. Беларускай мовай валодаюць прыкладна 7 мільёнаў чалавек. Пра гэта нагадаў сёння тэлеканал АНТ, які ў навінных выпусках перайшоў на адзін дзень на родную мову. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаюць сёння ва ўсім свеце. Заснаваны ЮНЕСКО 10 гадоў таму, ён скіраваны на тое, каб абараняць моўную і культурную разнастайнасць. Беларускай мовай зараз валодаюць прыкладна 7 мільёнаў чалавек. Праверыць веданне прапанавала Нацыянальная бібліятэка. Гэтай раніцай на фасадзе з'явіліся радкі класікаў нацыянальнай літаратуры. Апроч таго, тут словы, якія вызначаюць нацыянальную адметнасць беларусаў. Напрыклад, жадаючыя паспрабавалі ўспомніць, што такое багоўка, усцяж і крынічыць. Да таго ж, па-беларуску сёння існуе і сайт АНТ, і афіцыйныя акаунты ў сацсетках. Абвешчанае штармавое папярэджанне на сёння, бо вецер можа сягаць 18 метраў на секунду. Дарэчы, у апошнія дні лютага ў нашу краіну ненадоўга вернецца зімовая тэмпература паветра да мінус 13. Еўрарадыё.фм. Вітаю, вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, музыкантамі гурта Акута Романом Жыгарам і Станіславам Мытнікам мы гаворым пра іх новы альбом і пра дзень роднай мовы, каб выступіць на якім яны прыехалі сёння ў Мінск з Магілёва. У першай частцы нашай размовы мы даведаліся, што сёння, 21 лютага, дзень роднай мовы, от свята такое будзе вялікае ў кафэ «Грай», дзе вы маглі б паслухаць гурт Акута, але тых, хто не зарэгістраваўся на гэтую імпрэзу загадзя, хачу расчараваць, месцаў ужо вольных няма, і вы туды наўрад ці патрапіце. Тым не менш, вы маеце магчымасць паслухаць некалькі песен з будучага новага альбома гурта Акута. Вось две песні ўжо выкладзены ў свабодны доступ. Учора была одна песня, некалькі дзён таму... Не, напэўна, ўжо даволі давно, некалькі месяцаў таму выйшаў першы сінгл, усе песні спетыя. Учора другі, які называецца «Кома інтро». Давайте вот, каб завершыць нашу складаную... Да, вот яшчэ пра што мы даведаліся. Правда, калі хто там неуважліва сачыў, то таму складана было разабрацца ўсё ж такі, якую музыку зараз іграе гурт Акута. Таму раю пасля наш эфір пераглядзець яшчэ раз, паставіць на рэпіт там і паслухаць некалькі разоў тлумачэнне Романа, ўсё ж такі, што яны іграюць, такі вот панк-рок... Конец. Кропка. Ага. Ясно. То есть про тое, што рок надакучыў яго і іграць ужо не будзем, уже гаварыць не будзем таксама. Зразумела. Тым не менш, падводзячы вынік, мы так крыху не закранулі тэму тэкстаў, апроч таго, што вот яны пра любоў, смерць і што там яшчэ? І здароўе? Да, і здароўе. І здароўе. Таму што адна з песень называецца «Гасі». Яна пра здароўе будзе. Раскрываю сакрэт. Хто піша тэксты? Я пішу тэксты. І яшчэ у нас, акрамя таго, што мы змянілі гучанне, некалькі тэкстаў будзе напісана Станіславам Андрэевічам Мытнікам. Станіслав Я Андрэевич? б нават сказаў Станіславам. Вы нас здзіўляеце. Ну да, ёсць такое. А як это вас вот так? Я не ведаю, як это атрымалася, гэта выпадкова, і для мяне не тыпова. Я просто, калі раблю музыку, я нешта там навываю на своей выдуманной мове. На птушиной, як вы кажете. Ну, йогурт language его называем мы.
І ў адзін момант нешта, нейкія радкі атрымаліся. Ну, а потым проста з'явіўся нейкі азарт, і я дапісаў нешта ў другі куплет. А я уж хотел Што пожартаваць, атрымалася? што можа вы закахаліся, вот тады ж вот вершы Да, я пішуце. ўжо ў тым узросце, калі гэта вельмі цяжка зрабіць. Ого. Мне так здаецца. Глянь. Здаецца, А я нават болей скажу, прабачце, што. Я нават болей скажу. Усе фразы па словах і па тэкстах, якія амаль усе, якія прапаноўваў за нашу ўсю гісторыю Станіслаў, у нашыя тэксты, яны ўсе юзаліся. атрымліваецца такім чынам. Я, дарэчы, ведаю, паколькі вот вы пішаце музыку, часам бывае, што чалавек напісаў музыку, но сам ён вершы не піша, але вот у яго альбо адзін сказ нараджаецца там у прыпеве, ці тэма, і там потым ён Роме кажа: Рома, вот эта вот песня павінна быць пра здаровае ці нездаровае каханне. І тады ўжо Рома сядзіць і прыдумляе там. Не, я так не прыдумляю. Я думаю, што гэта ўсё павінна нараджацца ад адчування музыкі. І ўвогуле я бы хацеў сказаць, што ніколі не пісаў вершаў. Можа, у школе калісьці вельмі даўно напісаў пару вершыкаў, але я пішу адразу песню. Мне трэба мелодыя, і мне трэба граць гэтую мелодыю. Мне трэба неяк пагрузіцца ў гэта ўсё, і тады можа нешта напішацца, але гэта абавязкова спачатку мелодыя. Такім чынам... Таму што верш, я лічу, гэта незакончаная нейкі твор, незакончаны, разумееце? Песня гэта, у яе ёсць нейкі нотны складнік нейкі і нейкі вершаваны складнік. А верш гэта, нешта недаробленае, разумееце? Эрзац такі. Так і скажем усім нашим сучасным паэтам, вот недоробліваеце вы сваю справу. Вот у советские часы любили называть вот таких людей поэт-песенник. Элвис Пресли. Мне больш падабаецца тэкставік. Тэкставік? Да. Ну, так мы зараз так дакацімся да бардаў якіх-небудзь, так? Кастравік. Добра. Калі чакаць выхаду альбома? У гэтым годзе выйдзе альбом, абавязкова. У гэтым годзе гэта вельмі расцягнутае такое. Вот, як мінімум на год. Калі ўжо там фанатам стаяць, я не ведаю, дзе там лякрам... Фанаты маглі і не пераставаць стаяць, так яны і не пераставалі. Альбом выйдзе цягам некалькіх месяцаў, я думаю, нават аднаго. Будзе прэзентацыя? Будзе прэзентацыя ва ўсіх гарадах Беларусі, ва ўсіх абласных цэнтрах. Адначасова прычым? Адначасова прычым мы спадзяемся паездзіць і па малых гарадах і, канешне, па-за межамі Беларусі нешта будзем прадстаўляць. Ну, давайте крыху вось так закруглімся з музычнай тэмай і вернемся да тэмы, якая прымусіла гурт Акута сёння наведаць Мінск, і з чаго мы пачыналі. 21 лютага адзначаецца Дзень роднай мовы. Роман, а што для цябе ўсё ж такі азначае беларуская мова? Для мяне беларуская мова, гэта было вельмі цікава. Для мяне яна пачалася са школы, дзе класным маім кіраўніком была настаўніца беларускай мовы. Ну, напэўна, яна любоў да роднай мовы і прывіла да мяне. Вікторыя Вальдэмаровна, вам прывіт. І на ўсё жыццё, я такі ўсё жыццё. Мяне проста... Маі прынцыпы мяне ніколі не падводзілі. Гэта для мяне ўсё проста і ясна. Гэта моя родная мова і ўсё. Нават калі я ёй не так часта карыстаюся, яна не перастае быць моя роднай. Я памятаю... Там гадоў ужо 30 таму Лявон Артурович Вольскі праспяваў песню, там, памятаеш, я рок-музыкант, там было одно фраза такая, там, гэта не прызванне, гэта пазіцыя. Вось у дадзеным выпадку, это ўсё ж такі прызванне ці пазіцыя? Я думаю, што для мяне гэта настолькі арганічна, што я не магу сказаць, прызванне гэта ці пазіцыя. Вось правая рука, яна рука, гэта прызванне ці пазіцыя, яна проста ёсць і ёсць. Разумееце, ну, пакуль што ёсць, напрыклад. Усё, канец. Так і мова.
Станіслав, а вось для вас беларуская мова гэта тое, што вам Рома сваімі беларускамоўнымі тэкстамі навязаў, вы вот вымушаны мучыцца алі спяваць, ці ўсё ж такі нешта іншае? Я скажу так, што зараз беларуская мова гэта мейнстрым, і гэта вельмі добра. Толькі мне здаецца, што збольшага толькі так можна моладзь неяк, каб моладзь пачала размаўляць на мове. А ўжо потым раскрываюцца ўсе нейкія класныя моманты, якія трудна заўважыць. Калі ты размаўляеш на мове, калі ты там цікавішся гэтым. Вось неяк так. Такім чынам, у прынцыпе, творчыя людзі, на якіх арыентуецца моладзь, от яны ідэі такія і закідваюць. Напэўна, у тым ліку так і ёсць. Хочаце такую беларусізацыю, такую культурную рэвалюцыю? Не, ніхто не хоча. Калі, вось, опять-таки, калі ты хочаш камусьці нешта там навязваць, то гэта не будзе працаваць. Не, тут размова не про тое, што навязваць. Вы робіце тое і так, як вам падабаецца. Беларуская мова – это тое, што вам падабаецца. А звычайным вашым прыхільнікам падабаецца акута. І, адпаведна, вы ім как бы прапаноўваеце свой прадукт на беларускай мове, і яны схіляюцца да яе. Да, все правильно. Такая схема верагодная. Я чаму і такую сказаў, культурную такую рэвалюцыю, беларусізацыю правесці. Я памятаю, я сустракаўся з Вацлавам Гавелам, акурат, калі былі ў нас яшчэ тыя чорныя спісы, і ён мне сказаў: а ты памятаеш, здзіўляешся, чаму чорныя спісы, а ты памятаеш, што калі у Чэхіі была вот эта, так бы мовіць, рэвалюцыя, менавіта рокеры, менавіта гурты папулярныя сярод моладзі, яны, скажем так, уклалі ў галаву гэтай ідэі свабоды, ідэі нешта, жаданне нешта мяняць. Так і вы так сваёй творчасцю укладаеце маладым беларусам, можа быць, жаданне пачаць вывучаць беларускую мову. Напэўна, так, але я не думаю, што мы хацім менавіта гэта да них данесці. Мы хацім, каб ім было цікава не ад таго, што мы карыстаемся беларускай мовай. Я ўвогуле не разумею, навошта, окей, сёння свята, але я ўвогуле не разумею, навошта рабіць націск менавіта на беларускую мову. Мова гэта тое, чым ты карыстаешся. Трэба проста юзаць гэта і не звяртаць увагу, як ты гэта робіш. Music is my whore, разумееце? А тое самае трэба казаць пра беларускую мову. Калі ты абстрагіруешся нарэшце ад таго, што гэта мова менавіта беларуская, а пачнеш слухаць музыку, якая цябе прываблівае, то тады гэта будзе перамога. А калі ты, напрыклад, слухаеш музыку ці там чытаеш нейкія творы толькі таму, што яны па-беларуску, але яны адстой, то ў гэтым проста няма сэнсу, разумееце? То есть тут павінна быць такое... я не ведаю, як правильно сказаць, злучэнне ўсяго, каб і музыка была класная, і мова на яе клалася. Так. Калі гэта ўсё супадае, тады яно ўсё каціць. Прычым не трэба карыстацца нейкім кан'юнктурным момантам і пераходзіць на гэта. Але, хаця, так-то можна падумаць, што... А чаму? Нехта з кан'юнктурных меркаванняў спачатку, а потым уцягнецца. Я думаю, што гэта таксама верагодны варыянт. І мне, напрыклад, было бы ўсё роўна, з якіх мэтаў хто пераходзіць на беларускую мову, але рабіць націск менавіта на тое, што гэта беларуская, таму трэба, гэта не спрацуе. Спрацуе толькі калі дзяцей пачаць з дзіцячага садка выключна па-беларуску выхоўваць, тады гэта спрацуе. Вось як вы 20-гадоваму, 30-гадоваму, я ўжо маўчу там пра 50-гадовых, як вы яго перавядзеце на беларускую мову чалавека, ўжо асобу, якая ўжо састаялася? Ніяк. Вы будзеце яе пушыць і у адварот будзеце атрымліваць супраціўленне. Вось і ўсё. Не трэба ніякіх рэвалюцый, то гэта ўсё не спрацуе. Тым больш у такі хуткі інфармацыйны час, як зараз. Інфармацыі шмат, людзі самі ўсё зразумеюць. Я не скажу за ўсіх, скажем, людзей 20-50-гадовых, да прыкладу, але калі казаць пра
чыноўнікаў мы неяк жартавалі так, што калі б вот сёння раптам Лукашенко перайшоў на беларускую мову, то заўтра паслязаўтра ўсе б чыноўнікі загаварылі па-беларуску. Ну, напэўна, гэта ўжо не наша справа. Ну, я да таго, што можна, ёсць нейкія сродкі, якімі там з кан'юнктурных, хто-то там з бюрократычных нейкіх мэтаў, але ўзгадаюць, все ж вучылі ў школе мову. Усе добра разумеюць мову, нават тыя, хто кажуць, што ой, это я не понимаю, что это вы говорите, поговорите со мной по-русски. Все добра разумеюць мову і не трэба тут ніякіх выкрутасаў. Дарэчы, Рома і Станіслав, вот по чарзе вот одно пытанне. Я Бліц. Ну, одно пытанне, але б не хацелася, каб і адзін і другі адказаў. Роман, вот с аднаго боку ты кажаш, што родная мова для цябе гэта, ну, как бы, як там сказаў Лукашенко, ікона, але вот арганічная справа, вот, ты, гэта такая і пазіцыя, і ўсё астатняе. Але вот па жыцці ты карыстаешься мовай наколькі шырока, или вот сышоў са сцэны і перайшоў на іншую? Да, сышоў са сцэны, перайшоў на іншую, потом перайшоў на мову, потом перайшоў на іншую, не бачу для сябе ніякіх межаў. І наколькі шырока карыстаюсь, я думаю, што можна было б карыстацца шырэй. Напрыклад, я ёй заўсёды карыстаюсь, калі ў мяне пытаюцца па-беларуску, я адказваю па-беларуску. Можна, напэўна, шырэй карыстацца. Але я не бачу ў гэтым нейкай праблемы, разумееце? Станіслав, а вы? Я таксама у жыцці я размаўляю па-руску. Мяне маці і тата выхоўвалі на рускай мове. Таму у меня все размаўляюць па-руску, таму ну і мне так прасцей, больш звыкла. Але я таксама магу паразмаўляць на беларускай, калі са мной так нехто размаўляе. Такім чынам, тут залежыць ад таго, у якой сітуацыі, якой аўдыторыі, хто як звяртаецца. Напэўна, так. Будете, вот, то есть нема такога стаўлення, што вы прыйшлі там у краму, там стаіце на касе, і вы будете, не яна вам там, што говорите со мной по-русски, а вы да яе, там, говорите со мной по-беларуску. Не буду ніколі, напэўна. А вы, Роман? А мне ўсё роўна. Мне ўсё роўна, гэта я не буду так рабіць, ці буду так рабіць, я не ведаю. Вот, дарэчы, вы да сваіх гледачоў у інстаграме звяртаецеся па-руску. Гэта вот такая тактыка ці вот чаму? Я звяртаюся па-руску, таму што мяне пытаюцца па-руску. Спыталіся па-беларуску, адказаў бы па-беларуску. Слухайце, увогуле, гэта праблема, там што ты адкажаш на касе, узнікае толькі таму, што вы пра яе пытаецеся. Калі б мне нехта, неважна што, спытаў з зневажальным нейкім тонам, то я бы ему, можа, і адказаў бы неяк насуперак, разумееце? І справа была б не ў тым, што гэта за беларускую мову ці за іншую. Проста калі нехта паводзіць сябе, ну, неяк хамавата, то яму можна і трэба адказаць. Зразумела. Такім чынам, вот, як вы лічыце, ўсё ж такі, што на сённяшні дзень і ці трэба нешта рабіць для таго, каб выкарыстанне і ввогуле там беларуская мова пашыралася ў Беларусі? Я не ведаю. Ці яно само? Я не ведаю. Я раблю ўсё, што магу. 5-й альбом вось пішам. Толькі закутай. І да гэтага яшчэ 2 беларускамоўных запісалі. Вось што я бачу для сябе, што можна рабіць. У астатнім гэта не мая справа, прабачце. Станіслав, а вы? Людзям, якія размаўляюць па-беларуску ці выкладаюць на ёй, трэба перастаць рабіць заўвагі тым, хто робіць памылкі. Для мяне вот, дарэчы, у гэтым цалкам згодны. Самае галоўнае. Таму што многія не размаўляюць, таму што баяцца неяк не так сказаць, а многія беларускамоўныя людзі абавязкова табе на гэта тыркануць пальцем. Ну што ты кажа, ну як так? Ну таму я больш не буду размаўляць на беларуску, ну ок. Дарэчы, з гэтай нагоды я люблю цытаваць, ну цяпер ужо былога, але ганаровага старшыню таварыства беларускай мовы Олега Трусова, які сказаў: не атрымліваецца ў цябе гаварыць чыста па-беларуску. Лупі на трасянцы, не саромейся. А астатнім параем не трэба зневажліва ставіцца да памылак. Усе мы робім памылкі.
асабліва на шляху навучання, вывучэння і спасцігання. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння былі музыкі славутага гурта «Акута», Станіслав Мытлік і Роман Жыгараў. Працаваў з вами ў студыі Зміцер Лукашук. А 14-й гадзіне глядзіце на сайце Еўрарадыё чарговы выпуск «Ідэі X», а 16-20 у нас у гасцях Олег Трусаў. Слухайце, глядзіце ўсіх са святам.